Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў, ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день. Мы команда Пенсне. И зараз я представляю удельников нашей команды. Это Ирина, Надея, Галина, Ганна и я, Сергей. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску Геаргін, а па-беларуску Падбярыце антонім да слова «мокнуць». Колькі зычных літар у слове «вяселле»? У 14 ці ў 18 стагоддзе была заключана Крэўская унія. Які месяц у старажытныя часы славяне называлі берзень? Які горад у Беларусі з'яўляецца другім па колькасці насельніцтва? Начоўкі гэта спатканне ці карыта? Назавіце імя беларускага пісьменніка Чорнага. Адгадайце загадку. Бывае чорны, белы і нават падгарэлы. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Ці ёсць кветкі канюшыны на гербе нашай краіны? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Сергей. Я набрал большую колькость баллов. Выбираю категорию «История». Гулять буду 3-м. Меня кличут Галина. Я набрала другую колькость балла. И тема моя – мова. Меня зовут Надея. Мне засталась категория «Культура» и гулять буду первой. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Надзея, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Надея, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні.
Я так само вітаю вас. Вы мне расскажите, откуль вы родом? Я народилась у вёсцы Лучицы Петрикаўскага района Гомельской области. Цудоўна. А хто вы по профессии? По профессии я инженер-будаўнік дорожного У дорожной сферы, у дорожной так? сферы. Скажите, калі ласка, а якімі дорогами вы займаліся? Мясцовага значэння? Працавала ў розных арганізацыях будаўнічых і таксама працавала 2 разы ў Расіі на алімпійскіх аб'ектах у Сочы. І дорогі мясцовага значэння таксама займалі вас. Мясцовыя, да. Цікава. Першае пытанне з катэгорыі культура. Давайте послухаем. С боем взяли мы Орел, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Брянская улица по городу идет. У якім беларускім горадзе быў напісаны тэкст гэтага музычнага шэдэўра? Варыянты: Брэст, Мінск, Гомель. Ну, калі радам з Бранскам, то Гомель. Вы менавіта на адлегласць арыентуецеся? Ну, суседзі. Суседзі, зразумела. А такое ж таксама магло быць, што аўтары напісалі гэтую песню, калі былі ў Мінску. Маглі быць у Мінску. Ну, і ў Магілёве, і ў Гомелі. Тут, мне здаецца, адлегласць не мае такога значэння. Але ваша жаданне назваць любы горад, калі ласка. Ну, мне падабаецца Гомель. Вы даеце адказ? Я адказваю варыянт В. Гомель. Добра, я прымаю ваш адказ. У лістападзе 1943 года паэт Яўген Далматоўскі у толькі што вызваленым Гомелі напісаў першы куплет песні «Дарога на Берлін», якая шырока вядомая пад назваю «Брэсцкая вуліца». Дзякуй вам за ваш адказ, гэта правільны адказ. Прыемна. Наступнае пытанне. Беларускі драматург Аляксей Дудараў вядомы і як сцэнарыст. Сцэнарый, да якога усім вядомага мастацкага фільма ён напісаў. Варыянты: «Бронзавая птушка», «Белыя росы», у жніўні 44-го. Я думаю, «Белыя росы». А чаму? Я не ведаю, куды прыняць якое А бронзавую птушку ўвогуле не разглядаеце? Не разглядаеце. Я не ведаю этого фільма. Дык тады, можа, падказку сяброў? Ну, давайте. Давайте. Сябры мае, дапамажыце, калі ласка, адказаць мне на гэтае пытанне. Мы все написали «Белые росы». Да? Ну, я написала белый Да, роз. ну... Надзея, вашы сябры кажуць, што трэба браць варыянт Б – «Белыя росы». Ну, я першы раз таксама выбрала белыя росы. Ну, хай будзе белыя росы. Белыя росы, даеце такі адказ. Ну, добра. Вы правільна адказалі, гэта фільм «Белыя росы». Дзякую вам за ваш адказ. Наступнае пытанне. 5 лыжак якой беларускай стравы з'ела суседка Сцёпчыха у апавяданні Змітрака Бядулі? 5 лыжак Верашчакі, 5 лыжак Поліўкі ці 5 лыжак Заціркі? Я думаю, 5 лыжак Заціркі. А чаму? Бо Зацірка, ну, вадкая такая, жидкая. А верашчанка такая, ну... Ну, верашчака таксама такая рэдкая страва. І поліўка гэта таксама, гэта суп. Ну, Зацірка мне падабаецца адказ. Ну, добра, я прыму адказ, не буду настойваць на тым, каб вы памянялі яго. Поліўка – гэта даўняя назва любога супу. А вось верашчака – гэта рэдкая мучная страва з мясам, каўбасой і рознымі прыправамі. Ну, а што датычыцца Агаты, якая запрасіла суседку, а суседка з'ела 5 лыжак, Заціркі. Все правильно. Молодцы. Вы малайчына. Дзякую вам за ваши веды. Наступнае пытанне.
У 2015 годзе кінастудыя «Беларусьфільм» стварыла дакументальны фільм, прысвечаны жыццю і дзейнасці аўтара музыкі дзяржаўнага гімна Беларусі. А пра якога кампазітара гаворка? Антон Абрамович, Нестар Сакалоўскі ці Восіп Казлоўскі? Нестар Сакалоўскі. Вы так хутка адказваеце. Земляк наш, гомельскі. Што, ён быў аўтарам музыкі дзяржаўнага гімна Так. Беларусі? Здаецца, ведаю правільна. Ну што ж, я прымаю ваш адказ, Надзея. Дзякуй. Восіп Казлоўскі быў вядомым аўтарам паланэзаў. І ў тым ліку неафіцыйнага гімна Расіі канца 18-га, першай паловы 19-га стагоддзя «Гром Пабеды, раздавайся». Абрамовічу належаць першыя спробы стварэння нацыянальных твораў, у аснове якіх мелодыі беларускіх народных песень. А вось Нестар Сакалоўскі жыў у 20-м стагоддзі, запісаў і апрацаваў больш за 500 песень. Аўтарам музыкі дзяржаўнага гімна БССР Беларусі з'яўляецца Нестар Сакалоўскі. Вы правільна адказалі. Цудоўна. Добрае дзіця, Надзея. Разгледзьце, калі ласка, фотаздымак. Вось для стварэння такіх ажурных узораў раней майстры выкарыстоўвалі скуру, а цяпер паперу. Назавіце від народнага дэкаратыўнага мастацтва. Што гэта? Інкрустацыя, набіванка ці выцінанка? Што гэта? Выцінанка. Выцінанка. А самі ніколі не спрабавалі выразаць? Не, такое я не рабіла. Там ножніцамі Ножніцамі, папера. Папера, ножніцамі. І вы думаеце, што гэта... сняжынкі вырезала. Так. І вы думаеце, што гэта выцінанка? Не набіванка? Не. І не інкрустацыя? Не. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Набіванка – гэта спосаб аздаблення тканіны з дапамогай дошкі клішэ з малюнкам. Не падыходзіць. Не. Інкрустацыя – від дэкаратыўнай апрацоўкі паверхні чагосьці узорамі з металу, дрэва, саломкі, напрыклад. А вось такі від, калі з паперы выразаюць, як вы сказалі, нажніцамі, называецца выцінанка. І апошняе пытанне. Паэтычнае. На гэту вудачку кахання папаў Машэка як не свой. Ані спакою, ні прыстання не меў ён з гэтаю бядой. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Варыянты: Якуб Колас, Янка Купала, Паўлюк Трус. Мусіць, Янка Купала. Ой, Якуб Колас. Варыянт А. Вы адразу гаворыце, што гэта Якуб Колас. Але ўсё ж такі Янка Купала прагучаў, а Паўлюк Трус не. Не. Няхай будзе Колас. Ўсё ж такі Колас. Не Паўлюк Трус. Не. І не Янка Купала. Магчыма, Янка Купала, но больш мне спадабаецца Колас адказ. Я прымаю ваш адказ. Якуб Колас. Дзякуй. Прыведзеная цытата з паэмы «Магіла льва». Гэтую паэму напісаў не Паўлюк Трус. І не Якуб Колас. Гэта Янка Купала. Нічога. Вы памыліліся, але мне вельмі падабаецца, што вы усміхаецеся, робіце гэта шчыра. Гэта гульня. Гэта гульня, сапраўды. Вы добра адказвалі, і у вас 50 балаў. Гэта вельмі добра. Я магу прапанаваць вам гульню далей. Я задам одно пытанне. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў. У вас 50 балаў. Колькі балаў вы хочаце паставіць на кон? Давайте 30. 30. Добра, давайте 30 балаў ставім на кон. Увага, пытанне такое. Перакладзіце на беларускую мову словазлучэння 3 новых дневніка. 3 новых дзённіка.
3 новых дзённіка, вы кажаце. Ну, словы ўсе пераклалі. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Надзея, не заўсёды форма слова у рускай і беларускай мове супадаюць. Дзённік, можа, это не той, што ў школе. Той, што ў школе. Той, што ў школе. Той, што ў школе. 3 новых дневніка па-рускі. А па-беларуску 3 новыя дзённікі. Новыя дзённікі. Вы памыліліся. Ну, бывае. Дзякуй вам вялікі. Вам таксама дзякуй. Галіна, я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Добры дзень. Добрый день. Скажыце, калі ласка, а вось вашы жыццёвыя цікавасці, гэта што? Я с удовольствием смотрю передачи не развлекательные, а именно познавательные. У вас 2 сыны? Но они Муж? взрослые, да. Зразумела. Але скажыце мне, вось разам з імі у вас ёсць нейкія захапленні сямейнага характару? Есть. Якія? Рыбалка. И хоккей. Рыбалка і хоккей. Вы стаіце на коньках з клюшкой, ці Нет, вы глядач, нет. аматор? Объясню, почему хоккей. Потому что старший внук с 4 лет играет в хоккей, поэтому ему сейчас уже 22 года. Он играл за сборную Беларуси, он играл за Гомельский клуб. Прозвішча скажите, каб мы... Олег боле- Кочеловский. Зразумела, будем болеть. Цудоўна. Галіна, у вас катэгорыя мова. Да. Каб руская, пэўна, вы б болей узрадаваліся, так? Будем спрабаваць па-беларуску. Ну, будем вспоминать, скажем так. Першае пытанне. Які з варыянтаў напісання словазлучэння вам падаецца правільным? Вось словазлучэнне «Касцёл святой Ганны», «Касцёл з вялікай, святой з малой Ганны з вялікай». Другі варыянт – «Касцёл з малой, святой Ганны з вялікай». Ці «Касцёл з малой, святой з малой, а Ганны з вялікай». Вось які варыянт вам падаецца правільным? Я думаю, что вариант Б. Вариант Б. Костел з малой, святой и Ганны пишем с великой литеры. Ну, как бы святые, они тоже великие люди. Но мне все-таки кажется вариант Б. Я принимаю ваш отказ. Слово «святы» и «имя» пишется с великой литеры. Вы правильно отказали, малайчына. Спасибо. Цудоўна, ідзем далей. Працягніце вядомую прыказку. Чым госць радзейшы, тым варыянты цікавейшы, мілейшы і смялейшы. Я думаю, что чым рэдка ён заходзе, тым ён будзе мілее. Мілейшым. Мілейшым, да. А цікавейшым таксама ж, не? Цікавейшым. І смялейшы. Ніколі не прымалі, а тут ён асмялеў і прыйшоў. Нет, я все-таки думаю, что он будет милым, потому что он редко приходит. Прымаць адказ? Да? Прымаю, Галіна. Добра. Ніколі не сумнявайцеся у адказах, якія даяце. Гэта правільны адказ. Спасибо. Наступнае пытанне. Успомніце радкі вядомай песні «Бывайце здаровы». Бывайте здоровы, живите богато, а мы уезжаем додому, до хаты. Цудоўна. Дык вось куды адправіліся госці? Перад вами варыянты. Вось як вы лічыце, як напісаць правільна? Ну, что не вариант Б, это точно. Так, адкідаем варыянт Б адразу. Это да. Значит, додому, до хаты. Тут куды яны едуць? Додому, до хаты. Я думаю, что вариант А. Хотя не исключено и вариант В. А ёсць жа падказка сяброў, дарэчы. Ці гэта не тое пытанне, калі трэба тут звяртацца?
Нет, я думаю, что не будем пока. Ну, нет. Галіна, успомніце радкі вядомай песні «Бывайце здаровы», куды адправіліся госці. Куды? До дому, до хаты. Так, Варіант. пішам. Раздельно. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Прапанаваныя словы адказваюць на пытанне «куды». На пытанне «куды» адказваюць прыслоўі. А пішуцца яны ў гэтым выпадку разам дадому, да хаты. Вот я и сомневалась. Вы неправільна адказалі. Ну что ж делать? Але правіла вы добра ведаеце. Чацвёртае пытанне. Колькі складоў, на вашу думку, налічвае слова аэрадром? І варыянты 4, 5, 3. Я думаю, что вариант А – это 4. 4. А як слово падзяляецца на склады? Гласная буква уже может быть одним слогом. Так, ну давайте лічыць. А, Ра, дром. Вот 4 слога. Атрымліваецца, у мяне атрымалася 4. Ваш адказ 4. Я прымаю ваш адказ. Колькі галосных літар? Столькі і складоў. Гэта правільны адказ, Галіна. Малайчынка. А вось такое пытанне. Які назоўнік з прапанаваных з'яўляецца неадушаўлёным? Мярцвяк? Туз, што значыць карта? Ці табун? Но мертвяк, он уже в принципе неодушевленный. Туз – это карта, тоже неодушевленная. Табун, если представить, что это табун лошадей, то он одушевленный. Ну, тут, наверное, что-то... Не так усё проста, правда? Не так усё проста. Мы тогда попросим помощь команды. Зразумела. Шановные сябры, дапамажыце, калі ласка, ответить мне на пытанне. Б, туз. Так что, отправляем? Ну, конечно, все туз. Неодушевленный. Ну, табун одушевленный. Галіна, справа ў тым, што вашы сябры, усе як адзін, адказалі на пытанне так. Слова «туз» з'яўляецца неадушаўлёным назоўнікам. Ну, я как бы тоже думала, что туз. Но мне кажется, здесь что-то не то. Тогда соглашусь с командой. Вы будете пагаджацца, не хочаце нічога мяняць? Туз. Вы гаворыце «туз». Я прымаю ваш адказ. Давайте паспрабуем гэтыя словы паставіць у форму вінавальнага склону. Я бачу... Мертвеца. Каго? Каго, правда? Ну, кого? Каго? Кого? Мертвяка. Мертвяка. Дык які гэта назоўнік? Это одушевленный. Адушаўлёны. Я бачу... Каго ці што, табун? Я бачу што? Кого я бачу? Табун. Неадушаўлёны назоўнік. І я бачу каго? Туза. Адушаўлёны назоўнік, бачыце? Вось як вы адказалі неправільна. Я так и подумала, что здесь что-то подвох какой-то. Ідзем далей. Идем. У якім з прапанаваных слоў замест пропуску трэба напісаць літару «у» нескладовае? Новыя унты, каўчук ці каля урны? Вось у якім варыянце мы напішам «у» нескладовае? У варианте Б. Каучук. Ось тут мы «у» нескладовае пішам. А чаму? Новые унты – это будет и на русской мове унты. Каля урны, урна тоже по-русски будет, она с У начинается. А каучук, каучук по-русски будет В. То есть мы поменяли букву В на У краткое. Галіна, адразу, каб вас не хваляваць, адразу скажу, што вы адказалі правільна. Дякую. А зараз патлумачу.
У запазычаных словах «у» складовая пишется под натиском. Баул, новые унты. Натиск есть, значит, пишется «у» складовая. А вось у слове «каучук» якраз «у» не складовая. Вы малайчына. Галина, у вас 40 баллов. Я вам прапаную помножить гэтыя балы. Идем в банк. Вы атрымаеце пытанне з гісторыі. Вас не палохае гэта, і варыянтаў там не будзе. Ну что ж сделаешь? Добра. У якім годзе была абвешчана незалежная і самастойная дзяржава Рэспубліка Беларусь? Тогда, я думаю, в 1991 годе, когда развалился Союз. Яшчэ раз год скажыце. 1991. І вы правильно адказалі. Малайчына. Галіна, вы на гэты момант назапасілі 80 балаў, пакуль вы лідар, але наперадзе гульня Сергея. Сергей, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый день, Алена. Таксама рад вітаць вас. Скажите, колькі гадоў вы узначальваеце клуб «Эрудыт»? Ужо 7-й год. І я уяўляю, што ваши выхаванцы самыя лепшыя, правда? Ну, у любого наставника выхаванцы самые лепшие. Скажите, вы педагог по адукацыі? Так, педагог по адукацыі. Зразумела. А колькі гадоў самому паважанаму чалавеку ў вашай камандзе? Ну, у нашей команде, у гуртке «Эрудиты», самый поважанный человек и самый старейший – это Марат Константинович Евневич, ему 83 годы. Цудоўна. Сергей, вы сёння трэнер, які гуляе. Да, тяжкая наша. Катэгорыя гісторыя. Гэта гульня. Так. Першае пытанне. Першая ланкастарская школа, у якой старэйшыя навучалі малодшых на тэрыторыі сучаснай Беларусі, з'явілася ў 19 стагоддзі. А ў якім беларускім горадзе яна была адкрыта? У Мінску, у Гомелі ці ў Магілёве? Минск не подходит до этого. Вось, что тычется Могилева, ну, тут больше такое справа, наверное, Могилева тоже нет. Ну, я мяркую так, что все ж таки это наш родный город Гомель. Спроба была зроблена у Гомеле открыть такую ланкастерскую школу, где роўны навучае роўнага. Спачатку вучылі старэйшых, а потым старэйшыя вучылі малодшых. Да. Зразумела. Вы так упэўнена гаворыце, што мне нічога не застаецца сказаць, што ваш адказ правільны. Дякую, Алена. Вы малайчына. Дарэчы, гэтая школа была адкрыта для дзяцей рамеснікаў і працоўных у 1818 годзе ў Гомелі, у цэнтры Гомеля. Дзякуй вам за вашы веды, за вашы разважанні. Разгледзьце, калі ласка, фотаздымак. Ён датычыцца другога пытання. Як называлася сярэбраная манета вагой у 28 грамаў, якая пачала біцца ў Вялікім княстве Літоўскім у 1547 годзе? Гэта талер, грош ці дынарый? Так, ну, дынарый гэта, наколькі я мяркую, так і будем спадзявацца, гэта ўвогуле денежная адзінка, якая ў Беларусі не хадзіла. Паміж талерам і грошам. Ну, грош, наколькі я ведаю, ён трохі менш по памерах сваіх, чым талер. І улічваючы у Вялікім княстве Літоўскім, выйшла ў 1547 годзе, я мяркую так, што гэта будзе адказ талера. Адказ А. Адказ талер. Талер. У 16 стагоддзі талер адпавядаў 30 грошам. Перад вами талер Вялікага княства Літоўскага. Ну, ведаеце, вся справа тым, што дынарый как-то не падыходзіць. Наступнае пытанне.
Згадайце назву пабудовы, у якой нашы продкі захоўвалі сена. Асець, стайня ці пуня. Ну вот, ведаеце, вся справа тым, што не все словы-то знаёмыя, но добра так вот на слуху слова «пуня». Так, нешта такое. Што тычыцца асеці і стайні, не зовсім памятаю такія словы. Нешта даже на ум не прыходзіць. Дык у вас жа ёсць дзяўчат. Да, давайте, наверное, звернемся до дзяўчат. Мне больш падабаецца пуня, мне так кажется, хотя я могу нешта памыляцца. Так, давайте звернемся до дзяўчатак, хай яны дапамогуць мне адказаць на гэтае пытанне. Ну во. Пуня Надя отправила, Аня отправила, Ира отправила. Сергей, Так. дзяўчаты гавораць, што трэба браць варыянт В. Пуня, кажуць яны, менавіта ў ёй нашы продкі захоўвалі сена. Гэта на іх погляд. Ну, я таксама згаджаўся з гэтым. Вось, калі б успомніць яшчэ, што такое сеці стайня, так, што зразумець, ну, мы не будем зараз рызыкаваць. Давайте згадзімся з камандай. Адказ В пуня. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Ну, а цяпер да значэння слоў. У стайні нашы продкі трымалі коней. Так. А вось у асеці нашы продкі сушылі і захоўвалі Сена. зерне і снапы, а ў пуні захоўвалі сена. Ўсё правільна. Дзяўчаты, дзякуй вялікі за дапамогу. Сергей, Да. у вас ужо няма падказкі дзяўчат. Я ведаю. Гэта цудоўная каманда. Але засталося ўсяго 3 пытанні. Выява якога помніка архітэктуры размешчана на банкноце вартасцю 10 беларускіх рублёў? Вы памятаеце 10? Конечно. Так. А чаму не? Каменецкая вежа там намалявана, Мірскі замак ці Спаса-Преображенская царква? Ну, давайте так. Я ведаю, ну, увогуле, што Каменецкая вежа на 5 рублях. Так. Так. Мірскі замак, калі не памыляюся, то ён на 50 рублях. Так. Ну і застаецца 10 рублёў у нас Спаса-Преображенская царква на 10 рублёў. Мы глядзім на намінал, а рэдка звяртаем увагу на Малюнак. На малюнак. А тут я вырашыў паглядзець на малюнак. Пайшоў у магазин, а былі разныя грошы і нужно было разнымі. Я не знаю чаму, но вот рашыў звярнуць увагу на малюнак. Чамусьці так вот Цікавы атрымалася. выпадак. Так. Ну што ж, 10 беларускіх рублёў. Гэтая купюра прысвечана Віцебскай вобласці. Адпаведнасць вобласці наміналу банкноты было вызначана па алфавіце. Вы ж ведаеце Так, гэта, конечно, да. І на гэтай купюры размешчана Спаса-Преображенская царква, што ў Полацку. Дзякуй, вы правільна адказалі. Малайчына. 5-е пытанне. Беларускі балкон. Менавіта што атрымала такую назву? Элемент дэкору? Канфігурацыя лініі фронту ці моўная асаблівасць? Ведаеце, Алена, вся справа в тым, што мне цікава падзея Вялікай Адчыннай вайны. І в данном выпадку это не элемент дэкору і не моўная асаблівасць, а беларускі балкон – это канфігурацыя лініі фронту. А можа раскажаце тады, калі, на які момант Гэта падчас аперацыі «Багратіён». Вось, калі не памыляюся, зараз точно магу не сказаць, магу памыліцца. Это выступ, калі бралі ў кольцо групу армій «Цэнтр». Я прыняла ваш адказ. Вызваленне Украіны летам 1943-го, вясной 1944 года ад нацыстаў прывяло да ўтварэння на тэрыторыі Беларусі вялікага выступу лініі фронта, які і атрымаў назву «Беларускі балкон». Я віншую вас, Сергей, вы малайчына.
Наступнае пытанне, яно ж і апошняе. Будем спадзявацца, што адкажам на яго правільна. У якім горадзе знаходзіцца штаб-кватэра Садружнасці незалежных дзяржаў? Санкт-Петербург, Москва, Мінск. Давайте будем разважаць. Давайте. Москва – гэта сталіца России, так? І улічваючы, што Садружнасць незалежных дзяржаў стваралась не на тэрыторыі России, то Москва не падыходзіць. Санкт-Петербург, як лічыцца, паўночная сталіца России, так? А все ж таки бліжэй да нас, і улічваючы, што Садружнасць незалежных дзяржаў стваралася на тэрыторыі Беларусі, то штаб-кватэра Садружнасці незалежных дзяржаў будзе знаходзіцца ў сталіцы нашай рэспублікі ў горадзе Мінску. Я спадзяюся Ну, на ўсё расклалі па паліцах. І адказалі правільна, малайчына. Дзякую, Алена. Сейчас ва-банк пойдзе. Вы цудоўна адказалі. Сергей, калі я не Так. памыляюся, у вас усе 60 балаў. У Галіны 80. Так. І што вы будзеце рабіць? А давайте паспрабуем зрабіць так. Я пойду на 20 баллов. Усяго на 20 балаў? Ну, добра. 20 балаў вы ставіце на кон Так. і атрымліваеце моўнае пытанне. Ці верыце вы, што словы «паходня» і «факел» не з'яўляюцца сінонімамі? Паходня і факел. У данном выпадку верю. Верыце. Так. І ваш адказ – так. Так. На вашу думку, яны не сінонімы. Не синонімы. Але я кажу, я могу помиляться в данном выпадку. Сергей, вы памыліліся. Я кажу, моўнае пытанне, гэта складанае, да. Паходня і факел – словы сінонімы. Таким, Сергей, у да. вас 40 балаў. Я ведаю. Гэта А менш, чаму? чым у Галіны. А цяпер патлумачце. Патлумачу. Вся справа в тым, ведаючы, што у Галіны 80, я думал, што калі я адкажу правильно, у нас будет по 80 баллов у двоих, и мы два будем пераможцы. Я вас віншую, Сергей, гэта была цудоўная, непрадказальная гульня. Дзякуй, Алена. Вам таксама вялікі дзякуй за гульню. Нашы фіналісты атрымалі моцнае ўражанне. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Галіне. Галіна, цяпер ён ваш. Трымайце, калі ласка, валодайце. Дзякуй. Было цікава гуляць, прыемна перамагаць, а сюды мы яшчэ вернемся. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.